Там записывается. Тут записывается дубль 2. Добрый день, у хаты, меня кличуть Андрей. У небе зараз Язэп. У кішэні мы маем $135, і ў гэты раз мы паспрабуем даехаць да Прагі. Павінен сказаць адразу, што гэтае відэа будзе адрознівацца ад мінулых. Знаходзячыся ў гарах, мы з Язэпам нырнулі ў восень у прамым і пераносным сэнсе і вырашылі падзяліцца гэтым адчуваннем з вамі. Таму ўжо можаце ставіць заварвацца гарбату. А яшчэ мы збіраемся ў Прагу, і не ведаю, як у вас, а ў мяне пасля слова Прага ў галаву прыходзіць брукаванка, трдзельнікі, Кафка. І таму, калі ў вас ёсць жаданне паслухаць яго лісты да Мілены, пры гэтым гледзячы на прыгожыя далягляды, то даставайце коўдру і сядайце ўтульней. Ліст першы. Паважаная спадарыня Мілена, толькі што скончыўся дождж, ліўшы амаль 2 дні. Можа быць, гэта і ненадоўга, але ўсё ж такі такую падзею трэба адсвяткаваць. Вось я і пішу вам. Зрэшты, дождж я перанёс лёгка ад таго, што вакол мяне чужына. Яна, праўда, невялікая, але сэрцу ад яе прыемна. Вы ж таксама, калі я правільна ўсё адчуў, радыя былі венскай чужыне. Я жыву тут цалкам нядрэнна. Гаўбец майго пакоя тонуць у зеляніне. Яшчаркі і птушкі наведваюць мяне. З шчырым прывітаннем ваш Ф. Кафка. І каб гэта відэо зусім не зрабіць артхаусным, крышачку удакладненней. Пачалі мы свой шлях з Язэпам у Хахалове. Зайшлі ў Славакію, і пакуль нам не вельмі шанціць кагосьці спыніць. Яшчэ з-за дажджу дарогі размыла, і навігатар паказвае нам зноў вярнуцца ў Польшчу. Да мяжы 50 кіlometrаў. Ліст другі. Паважаная спадарыня Мілена, канешне, я разумею па-чэшску. У мяне ўжо не раз было жаданне запытаць у вас, чаму вы не напішаце мне як-небудзь па-чэшску. Гэта зусім не таму, што вы не валодаеце нямецкай мовай. Вы, як звычай, валодаеце ею дзівосна. Але б я жадаў пачытаць вас па-чэшску. Гэта ж ваша родная мова. Толькі там у ёй уся Мілена. Таму па-чэшску, калі ласка. Вы пытаеце маіх заручаных. Я быў заручаны 2 разы. Калі заўгодна, нават 3. Таму што двойчы з адной той жа дзяўчынай. Дык вось. Тройчы я быў у некалькі днях ад шлюбу. Ваш Франц К. Я нечакана зразумеў, што не магу згадаць у якіх-небудзь падрабязнасцях вашага твару. Бачу толькі, як вы тады праходзілі паміж столікамі ў кавярні, накіроўваючыся да выхаду. Вашу постаць, вашу сукенку, гэта ўсё яшчэ бачу. Прайшоўшы 5 кіlometrаў па Славакіі, мы з Язэпам зрабілі некалькі высноў. Па-першае, тут вельмі шмат кароў, яны амаль на кожным лузе. Па-другое, здаецца, у кожнага жыхара вёсак, праз якія мы праходзілі, ёсць трактар. Па-трэцяе, нас яшчэ ніхто не ўзяў. Ліст трэці. Паважаная спадарыня Мілена, скажу адразу, а то вы чаго добрага супраць маёй волі вычытаеце гэта з майго ліста. Вось ужо прыкладна 2 тыдні мяне ўсё мацней дапякае бяссоння. Наогул я не раблю з гэтага трагедыі. Такія перыяды прыходзяць і сыходзяць, і для іх заўсёды ёсць болей прычын, чым трэба. Нават гэтыя прычыны часам амаль незаўважныя. Як бы то ні было, да ўсяго гэтага робішся дурным як бот і турботны як лясны звер. Але адна радасць у мяне ёсць. Вы спалі спакойна, хай і дзіўным чынам. Дзіўным чынам узята ў двухкосці. Калі ноччу сон будзе бегчы ад мяне, я зараз ведаю яго шлях. Я не буду супраць. І вось гэтаму чалавеку, пазбаўленага сну, вы дзякуеце ў сваім апошнім лісце. Каб хтосьці збоку прачытаў яго, ён бы, мабыць, падумаў, што за чалавек. Падобна, ён зрабіў нешта неверагоднае. А між тым чалавек нічога не зрабіў. Харчуецца малаком, і што Бог падасць, а ў астатнім дазваляе рэчам ісці сваім ходам і гарам заставацца на сваіх месцах. Ваш Франц К. За моей спиной там лётала одна птушечка. Я ведаю, што яе здарылася, як быццам бы ветер не такі моцны, але она не могла проляцець. Она просто на одном месте
знаходзілася секунд 15, потым спускалася, неяк атрымлівалася на метраў 10 далей і праляцець, і зноў разварочвалася, зноў з таго месца пачынала, і вось я сябе адчуваю зараз птушка, якая як быццам бы крышачку ідзе, але гэта так пакуль што цяжка. Я ішоў далей і далей. Вёска змяняла вёску, горы змянялі горы, каровы, каровы, каровы. Ніхто не спыняўся. Плечы пачалі балець. Ногі ішлі самі сабой. Да бліжэйшага горада заставалася яшчэ 5 кіложметраў. Сонца ўжо пакрыху знікала за гарызонтам, і калі ўжо не было ніякай надзеі, машына спынілася. Хлопец падвёз мяне да гатэля і папярэдзіў, што ноччу можа быць небяспечна. Паглядзеўшы, колькі каштуе адна ноч, амаль $70, вырашыў зайсці ў краму і рушыць далей. Ліст 4. Сёння пад вечара я ўпершыню сам-насам здзейсніў даволі доўгі шпацыр. Звычайна я хадзіў з іншымі людзьмі, альбо ляжаў дома, што здаралася часцей. Што гэта за мясціны? Мелена, каб вы былі тут. Прытым я б схлусіў, калі б сказаў, што мне вас не хапае. Гэта дасканалае пакутлівае чараўніцтва. Вы тут. Дакладна таксама, як і я. Нават мацней. Дзе я, там і вы. І нават мацней. Гэта не жарт. Часамі я ўяўляю сабе, што вам той, якая знаходзіцца тут, не хапае мяне, і вы пытаеце, дзе ён? Няўжо ён не пісаў, што знаходзіцца ў Міране? Ф. Кропка. Ноччу, калі я сидзеў на бардюры, спынілася паліцыя, яны пыталі, куды я іду, я сказаў, што аўтаспын, яны кажуць, чаму, я кажу, аўтаспын, яны сказалі, да свідання, і паехалі. Пабачыў 6 касуль, що мне такое адчуванне, што за мной ішла карова. А можа, гэта быў хутчэй за ўсё лужыста. Крычаў моцна. Мы ішлі і ішлі. Часамі было холодна, часамі жудасна, часамі моцы зусім не было, і аднекуль узнікаў прыпынак, на якім можна было крыху адпачыць. Зараз галава падобна на чыгун. На гадзінніку 7 мы працягваем ісці. Ліст 4. Карацей кажучы, вось якая справа. Вы на час пакінеце вашага мужа. Нічога новага ў гэтым няма. Такое ўжо здаралася. Нагоды таму ваша хвароба, яго нервовасць. Вы зробіце лепш яго жыццё. Куды вы надумаеце паехаць? Я не ведаю, лепей за ўсё вам і падайшло якое-небудзь ціхае месца ў Багаміі. Прытым асабіста мне лепей за ўсё не ўмешвацца і не з'яўляцца. Неабходныя грошы вы пакуль возьмеце ў мяне. Больш не буду расхваліваць гэтую ідэю, але чакаю вашага меркавання. Ваш Кавка. 14-dňové červené mláky, nosnice pred prvou znáškou. «50 километров уже за нашей спиной. Протягивать здымать ждания амаль няма. Язэп спіць у заплечніку. У галаве ўзнікаюць думкі. Андруша, куды ты прэшся? Навошта гэта табе? З'яўляецца жаданне набыць квіток на аўтобус і паехаць у Варшаву. Але ўпёртасць бярэць сваё. Адзін дахоп уснуў у вялікай стомленасці. Штосьці ідзе не туды. Рубрика «Казка на вечер». Жыў-быў Андруша. Гэта я. І вырашыў ён зрабіць YouTube-праект. Пад назвай такой «Даедзем». І што вы думаеце? Пілот ён даехаў. Другі эпізод да Вены ён не даехаў.
І ось третій епізод. Такий думає Андрюша, а зайду-ка я в Словакию. Похожу по лесах, по горах, по дорогах. Так находился, чорт його подяри, 50 кілометрів пройшов. І ніхто не взяв. Подман был. Узяли Андрюшу з Язипом, узяли. Один раз на 3 кілометри. Дякую тому чоловіку великий. А зараз Андрюша знов іде. І що буде далі, ён не ведає. Ось. І все. Тарарара-тарара-тарара-та. Толькі мы зайшлі ў Польшу, я падняў вялікі палец, як праз хвіліну спыняецца жанчына знемаўляць. Удакладненне. Раней жанчыны мне ўвогуле не бралі. Я ёй распавёў, што пакуль неяк не вельмі ідзе мая вандроўка, а яна кажа: «Ось зараз усё будзе добра, я прынажу шчасце». І ведаеце, не падманула. Адразу пасля я мяне ўзяла яшчэ адна дзяўчына, а пазней мужчына, і да мяжы з Чэхіі ўжо заставалось 18 кілометраў. Але сонца ўжо знікала, і я вырашыў шукаць хостел. Ліст 5. Не так давно вы зноў не прысніліся. Сон быў длінны, але я амаль нічога не памятаю. Я быў у Вені, але пра гэта таксама нічога не памятаю. Пазней апынуўся ў Празе і не мог узгадаць ваш адрас. Не толькі вуліцу, але і горад, усё-ўсё, толькі імя Шрайбер аднекуль з'явілася. Але я не ведаў, што з ім рабіць. Атрымліваецца, я зусім вас загубіў. У роспачы я прыдумляў всякія хітрыкі, але не ведаю, чаму яны былі невыканальныя. І памятаю я з іх толькі адзін. Я напісаў на лісце Мілена, а ўнізе «Будьце так удзячны даставіць гэты ліст, альбо фінансавае ведомства пацерпіць страту». Гэтай пагрозай я спадзяваўся мабілізаваць на вашыя пошукі ўсе сродкі дзяржавы. І хай гэта не настроіць вас супраць мяне. Я толькі ў сне такі. Кафка. Хостелу ў гэтым горадзе не было. Ну як, быў адзін падобны на інтэрнат 90-х, але ўсе месцы там былі занятыя. Пахадзіўшы па горадзе, заўважыў добрае месца для сну з назвай «Комфорт». Праўда, машыны калі-нікалі перашкаджаюць, ну і крыху дуе вецер. А 5-е я пайшоў на запраўку за кавай і ежай. А 7-й выйшаў на дарогу, ніхто не спыняўся. Толькі хлопец на БМВ даў $25 на падарожжа. Прастаяўшы 2 гадзіны, я ўжо думаў ісці ў іншае месца, як раптам спыняецца цяжкавік, які давозіць мяне да мяжы. Пазней адна машына змяняе другую, унутры з'яўляецца ўпэўненасць, што сёння я буду ў Празе. І зноў жа, гэта супадзенне ці не ведаю. Калі амаль нічога не здымаў, чакаў я дзесьці хвілін 15. І вось 18:30 і я ў Празе. Здаецца, не вельмі падобна, так? На Прагу. Але гэта таксама Прага. Дзякуй вялікі жанчыне, якая давезла, колькі мы ехалі? 3 гадзіны. 3 гадзіны ехалі мы. Цяжка апісаць цяперашні стан. Здаецца, ведаеце, ось, калі чарніцы ўзяць, ды малака такога натуральнага, цукру і батон барысаўскі. Мінскі не смачна, вось барысаўскі. О, штосьці такое. Штосьці такое. Ну, вось і ўсё. Вось і ўсё. Дарэчы, ліста ад вас сёння не было. А што я жадаў сказаць на заканчэнні да гэтага часу, не сказаў іншым разам. Мне вельмі хочацца пачуць заўтра што-небудзь ад вас, таму што апошнія словы, якія я пачуў перад тым, як зачыніліся дзверы, былі жахлівыя. Ваш Ф. Кропка.